гучыць старажытны хрысціянскі гімн «Адесте Фіделіс», які заклікае вернікаў прыйсці і пакланіцца нованароджанаму Езусу. Gloria in excelsis Deo. Нічога не паказвала на велічнасць гэтай падзеі, хоць у гісторыі няма якойсьці іншай даты, якая б магла параўнацца з Божым нараджэннем. Грот, стайня, жолаб, сена, пранізваючы холад ночы. Той, якога не можна параўнаць у велічнасці нават з цэлым сусветам, ляжыць у цесным жалабку. Той, што сагрэў сваёй міласцю цэлы свет, дрыжыць ад холаду. Ты учинил, что гэтая найсвятейшая ночь зазяла бляском правдивого святла. Дай, каб мы на небе могли удельничать у радости Твоего Сына, таемницу человечения, якого мы познали на земли, праз нашего Пана Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живей владарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання з книги пророка Ісаї. Народ, што блукаў у цемры, пабачыў светласць вялікую. Над жыхарамі краю змроку смяротнага заззяла святло. Ты памножыў радасць, весялосць узвялічыў. Узрадаваліся перад табою, як радуюцца ў жніво, як весяляцца у часе падзелу здабытку. Бо зламаў ты ярмо яго цяжкае, і кій на рамёнах ягоных, дубец у ціску ягонага, як у дзень мадзіянскі. Бо дзіцятка нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада на рамёнах ягоных, і названа будзе імя ягонае, найдзіўнейшы дарадца,
Бог моцны, Айцец прадвечны, князь супакою. Па мнажэнню улады ягонай і супакою не будзе канца на пасадзе Давідавым і ў валадарстве ягоным, аж пакуль не зацвердзіць іх і не ўмацуе ад сёння і навекі. Дбайная міласць Пана магуццяў учыніць гэта. Вось Слова Божае. Святая імша складаецца з двух галоўных частак – літургіі слова і літургіі Еўхарыстыі. У гэтых частках Слова Божае, святар і людзі як бы яднаюцца ў абрадзе, вядучым Хрыста на алтар, і далучаем іх, верных да жыцця Божага, у хвіліну прыняцця святой камуніі. Распачалася першая частка імшы – літургія слова. Христос, які прыходзіць да нас, прамаўляе словамі з Бібліі. Слова Божае мае сілу асвячэння і фармавання чалавека. Читання з послання до Тіта святого апостола Павли. Брати, з'явилася ласка Божая, збавляючи усіх людей, навчаючи нас, каб отцуравшися от безбожности и пожадливости свету, разважно, праведно и богобойно жили мы у теперешнем веку, чекаючи благословенные надеи и з'явлення славы великого Бога, избавцы нашего Иисуса Христа, який дав себе за нас, каб выбавить нас от усялякого беззакония и очистить себе народ выбраны, рупны, об добрые учинки. Вось Слово Божие.
сталася у тыя дні, выйшаў ад цэсара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсей зямлі. Гэты перапіс быў першы за час панавання Цырынея ў Сірыі, і пайшлі ўсе запісвацца, кожны ў сваё месца. Пайшоў таксама і Юзеф з Галілеі, з месту Назарэта у Юдэю, у месца Давідава, званае Бэтлеем, бо ён быў з дому і роду Давідавага. Запісацца з Марыю, з заручанай з ім жонкай, што была цяжарная. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй. І нарадзіла сына свайго першага і палажыла яго ў жолаб, бо не было ім месца ў заездзе. У той старане былі на полі пастушкі, што вартавалі ўначы ля статку свайго. І вось з'явіўся ён, анёл панскі, і слава пана асвяціла іх, і спалохіліся страхам вялікім. І загадаў ім анёл: «Не бойцеся, бо вось я абвяшчаю вам вялікую радасць, што будзе ўсім людзям, бо цяпер нарадзіўся вам у месцы Давідавым збаўца, который ёсць Христус Пан. І вось вам знак, вы знойдзеце дзіця ў пялёнках, лежачага ў яслях». І неўспадзеўкі з'явіліся з анёламі вялікае войска нябеснае, славячы Бога і гаворачы: «Слава на вышынях Богу і на зямлі супакой сярод людзей добрай волі». Вось слова Пана. Пробач касцёла Святой Троіцы святога Роха ксёндз Міхал Сапель зараз распачне перадсвяточнае казанне. Сапраўды, святая ноч, якую мы перажываем, хто ад нашага дзяцінства, хто ад свайго хросту, але на зямлі ўжо гэтую ноч святкуюць амаль што 2 тысячагоддзя. І гэтую вялікую дату і вялікі юбілей нашай эры ад нараджэння Пана Ісуса ўжо пачнем святкаваць у наступным годзе. Да яго рыхтуемся не адзін год, каб добра падрыхтавацца на гэты вялікі юбілей. Але вось і падышло нашае свята. Мусім прыгадаць яго значэнне. Бог нараджаецца, Слова стало целом і прабывала паміж намі. Бог стаў чалавекам. Наколькі Бог любіць чалавека, даўнейшыя рэлігіі пакланяліся са страху перад Богам магуццям, хацелі яго ўласкавіць, бо баяліся. Але Бог становіцца чалавекам, прыходзі, нараджаецца ў простай стайні, нараджаецца простым чалавекам дзеля нашага збаўлення. Яму не патрэбны палацы, яму не патрэбны каштоўныя рэчы. Ён нараджаецца пасярод простых людзей, бо ён прыйшоў да ўсіх. Прыйшоў таксама да кожнага з нас, каб прабываць паміж намі. Толькі б мы не зачынялі нашае сэрца, толькі б мы маглі яго прыняць. Шаноўныя ў Хрысце Пану, гэтае свята самае сямейнае пасярод усіх іншых рэлігійных нашых святаў. Зрэшта, яно пачынаецца ў нашым хаце, пры вігілійным стале, дзе збіраецца ўся сям'я, дзе прабачаем сабе ўзаемна ўсе магчымыя крыўды і складаем найлепшыя жычэнні. Так яно пачынаецца в кожнай сям'і, бо яно сямейнае свята. Як і збаўца нарадзіўся в сям'і. І таму асабліва ў гэтую урачыстасць прыгадаем значэнне, каштоўнасць нашых сем'яў. Там, дзе мы нарадзіліся, прыгадаем нашых бацькоў, перад якімі мы мусім быць удзячнымі за дар жыцця, за выхаванне, за ўсю дабрыню, якую яны далі нам.
прыгадаем нашыя сем'і, дзе мы цяпер жывем. І ці ж у гэтую святую ноч сапраўды не можам сабе прабачыць магчымыя крыўды, дацаніць адзін другога, каб нашае жыццё не разменьваць на нейкія крыўды, злосці, недамолкі, а можа нават якія незразумення і войны паміж сабой. Бог становіцца чалавекам для чалавека. Вось якая годнасць кожнага з нас, бо дзеля нас всіх прыходзіць збаўца ў гэты свет. Бог так дацэняе кожнага з нас, і ці ж мы асабіста сябе і нашых блізкіх мусім таксама умець дацэняць за прыкладам нашага збаўцы. Гэты год, гэтая ўрачыстасць для нас таксама вельмі важная, бо ў гэтым годзе наш біскупы з нашай краіны былі з пілігрымкай нашых сародзічаў у Ватыкане, у святым месцы, і афіцыйна запрацілі святога айца з візітам да нашай краіны. Вядома, што не так проста, патрэбныя асаблівыя ласкі, каб пераканаць все магчымыя перашкоды да гэтага візіта, і айцец святы нас заахвоціў да асобай гарачай малітвы. Таму таксама асабліва просім гэтую урачыстасць Божага нараджэння, а асаблівыя ласкі Божыя, каб сапраўды гэты візіт главы Вселенскага касцёла стаў магчымы на нашу зямлю. Шаноўныя ў Хрысце Пану, Бог прыходзіць да нас. Бог становіцца чалавекам, узносіць нашу людскую натуру на дрэва крыжа са сваёй боскай, і тым самым нас усіх падымае да іншай годнасці. І як прарочыў і чулі гэтыя словы на пачатку імшы прарок Захарыя, каб нас вывесці з цемры смяротнай грахоў і вывесці на новы шлях, даць нам збаўленне. Таму з асаблівай падзякай прыходзім да стайні Бэтлеемскай, да гэтага жлобка, і будзьма удзячнымі за Божае нараджэнне, за тое, што ён пасярод нас. Амен. Вызнаем нашу веру. Христос родився, Бог об'явився,
таямніца свята Божага нараджэння палягае на тым, што другая асоба Бога сталася чалавекам, каб, знаходзячыся ў людскім целе, даканаць збаўлення роду чалавечага за грахі Адама і за грахі яго патомства. А слова сталася целам і прабывала паміж намі. Не перастаючы быць Богам, Сын Божы стаўся чалавекам. У гэтую святую ноч, калі Бог наш збаўца аказаў сваю дабрату і любоў да людзей, выем яму нашыя шчырыя просьбы. Молімся за святы касцёл каталіцкі, каб ён заўсёды вясціў хвалу Богу і супакой мір свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсе народы на зямлі, каб беднае нараджэнне Христовае умацавала мір і супакой і згоду ва ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх церпячых у хваробах і ў адзіноце, каб пацешыў іх Бог у іхнай нядолі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, каб раслі і гадаваліся ў праўдзе святла Христовага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсе нашыя сем'і, каб Христус нарадзіўся ў нашых душах вераю і любоўю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Пане, прымі ласкава просьбы Тваіх веруючых пра заступніцтва найсвяцейшай Панны Марыі, якая пачала і дала свету адзінароднага Сына Твайго, Езуса Христа, Пана нашага. Амін. Прагучала супольная малітва, якая складалася з розных інтэнцыяў вернікаў. Другая частка імшы – літургія эўхарыстычная. Прыгатаванне дароў распачынаецца спевам на ахвяраванне. Падчас адвенту літургія штораз выразней паказвала нам на збліжэнне Езуса. Сённяшняй імшой касцёл сцвярджае, што Езус Христус у сваёй чалавечай натуры народжаны з Панны Марыі, а ў сваёй боскай натуры ёсць спрадвечным Божым Сынам. Молімся, браты і сёстры, каб моя ваша ахвяра была даспадобы Богу Айцу Всемагутнаму. Прийняв Пана, ахвяру з рук Твоїх, на вшанування і хвалу ім'я Свого, а так само для правісті нашої і всього Костюла Святого. Всемагутны Божа, прыми з прыхільнасцю дары, складзены ў святую ноч нараджэння Пана Езуса, і праз таямнічае пераўтварэнне дароў дазволь нам удзельнічаць у боскасці Твайго Сына, у якім наша чалавечая натура з'ядналася з Табою праз Христа Пана нашага. Пан за вагамі. Знімім серци.
Дякуем Пану Богу нашему. Правды годна гэта і справядліва слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды падзяку Табе склагадалі, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа. Бо праз таямніцу чалавечанага слова зазяў перад вачымі нашай душы новы бляск Твайго святлага, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі праз Яго запалоненай любоўю да рэчаў невідогочных. Таму неба і зямля за мілаваннем спявает Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў услаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Отче бесконца добрый, покорно молим Тебе праз Иисуса Христа, Твоего Сына, Пана нашего, каб приняв, благословив гэтые святые ахвярные дары. Складаем их Табе перед усім за Твой святый костел католицкий, разом со слугою Твоим нашим Папой Яном Павлом, нашим біскупом Казіміром і з усімі тымі, хто верно захоўвае католицкую апостольскую веру. А дары костел свой с упокоем и едностью, опякуйся и кируем во всем свете. Памятай, Боже, про слух и служебниц Твоих, нашей парафии, про всіх присутных веры отданость, яких Табе вядомая. За іх складаем Табе гэтую ахвяру хвалы, а таксама яны складаюць ахвяру і узносяць свае молитвы да Тебе, Бога вечнага, живога і правдзівага, за сябе, за ўсіх сваіх близких, каб заслужить откупление душ своих и быть годными збавення. Разом з усім костелом наперш успоминаем с пашаной прославленную Найсвятейшую Панну Марию, Маті Бога и Пана нашего Иисуса Христа, а так само святого Юзефа, опекуна Найсвятейшей Панны, а з імі Твоих святых апостолов и мучеников, Петра и Павла, Андрея, и усіх святых Твоих, праз их заслуги и молитвы отули нас своей опекой. Божа, прими ласкаво гэтую ахвяру ад нас слух Твоих и ад усяго народу Твоего, наполни жыццё наше своим супокоем, захавай нас от вечной загубы и долучи до своих выбранников. Просим Тебе, Боже, освяти гэтую ахвяру полнотой Твоего благословения, моцей Духа Твоего учини досконалой милой себе, каб сталася для нас телом и кровью Пана нашего, Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напередодні муки Ён узяў хлеб у свае святые достойные руки, подняў вочы до неба, да Тебе, Бога свайго Айца Всемагутнага, и подяку Табе складаючы благословил, ламаў и раздаваў своим вучням, кажучы: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры ўзяў гэты пачэсны келіх,
у свае святыя і дастойныя рукі, зноў табе падзяку складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Вось таямніца нашай веры. Боже, Отче, мы слуги Твои, весь люд Твой святый, вспоминаючи святую муку, з мертвых повстання, так само хвалебне у небо вшестя Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, складаем на святейшую величу Твою затрыманых от Тебе даров, ахвяру чистую, святую, досконалую, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавения. Взглянь на их милостиво и прими их ласкаво, як ласкаво приняв дары слуги своего справедливого Абеля, и ахвяру патриарха нашего Авраама, и приношение, кое учинил Тебе наисвятейший святар Твой Мельхизедек, як предсказание досконалой ахвяры. Покорно молим Тебе, всемогутный Боже, нехай Твой святый анёл, занеси эту ахвяру на алтарь небесный, перед обличием Божией величи Твоей, как принявши из этого алтара наисвятейшее тело и кровь Сына Твоего, отрымали щедрое благословение и ласку. Памятай, Боже, про слух и служебниц Твоих, якие перед нами у веры дошли с гэтага свету спять с упокою. Просим Тебе, Боже, дай гэтым памёршым, а так само ўсім, хто спачывае ў Христе, удзелу Твоей радасці, светласці і супакою. Так само и нам, грешным слугам Твоим, якія вераць у великую милосердность Твою, дай уделу едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, Яном Хрестителем, Степаном, Матеем, Барнабой, и с усими святыми Твоими. Просим Тебе, допусти нас у их супольность, не деля наших заслуг, али дякуючи Твоему пробачению. Праз Христа Пана наша, праз якого, Боже, нястомно ствараючи гэтыя доброты, освячаешь, благословляешь и нас ими наделяешь. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче, всемогутный у едности Духа Святого, уся пошаны и хвала праз усе веки и вечные. Избавленными приказаниями напомненные и Божией установой навученные, ощемеливаемся казать. Выбыл нас, Пане, от усего злого и дари с упокоем дни наши, да поможи нам в милосердности своей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усіляка неспокою, полные надеи чекали прийстя Збавителя нашего Иисуса Христуса. Скончилася молитва eucharistyczная, и з молитвы «Ойче наш» распочинается обряд Святой Коммунии.
Пане Иезу Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим Тебе, не зважая на грехи наши, или на веру Костела Своего, и згодно з волей Твоей наполняй его супокоем и доведи до полной едности, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Божий, хай будет завсёды з вами. Перекажем один другому привитание миру. Вось Христос и огнё Божие, вось той, хто дарує грехи свету, счастливые покликаны на учту Ягону. Пане, я не рад, как Ты вышел в меня, але скажи только слово, если не решено. Урачыстасць Божага нараджэння бярэ свой пачатак з Єрусаліма. Усталяваўся звычай, што ў гэты дзень была арганізавана працэсія з Єрусаліма да Бэтлеема. Адлегласць паміж імі каля 8 кіламетраў. У гроце, дзе нарадзіўся Езус, ладзілася урачыстая імша. Па імшы, якая адпраўлялася апоўначы, працэсія вярталася да Єрусаліма і там, раніцою, у касцеле з мёртвых паўстання Езуса адпраўлялі другую імшу. Трэцяя імша праходзіла апоўдні у касцеле катэдральным. Oh
Традыцыя набажэнства да дзіцятка Езуса паходзіць з 16 веку, калі адзін францішканін з дрэва, якое знаходзілася ў слынным аліўным садзе, выразаў фігурку дзіцятка Езуса і паклаў яе ў касцёле Аракоэлі ў Рыме. Фігурка праславілася цудамі і прыцягнула да сябе шмат пілігрымаў. Сярод імшы гэтыя ночы збіраемся вакол алтара, каб з цэлым касцёлам абыходзіць урачыстае нараджэнне Слова Божага, Сына Марыі. Божае нараджэнне ёсць святам міласці, згоды і пакою, святам сапраўднай хрысціянскай сям'і. Трансляцыя адбываецца з касцёла Святой Троіцы Святога Роха, што на Залатой Горцы ў Мінску. Цэлебруе імшу проваж касцёла ксёндз Міхал Сапель. Yeah.
Пане Боже наш, мы з радостью святкуем нараджение Збавцы нашего, ученика про святое життя. Мы заслужили поєднання з Ему вечности праз Христа Пана нашего. Хочу повіншувати всіх наших парафіянів, так само всіх тих, хто оглядає нашу трансляцію з нашого костьола по телебаченню, хто не може за своїх старейших годов чи по тяжкій хворобі пайсці ў гэту святую ноч до костьола, всіх повіншувати з урачистостю Божого народження. Бог до нас приходить, адчинім Йому наше серце, каб нам узняцца над жыццёвымі клопатамі, ведаем, што наше жыццё, асабліва можа ў гэтыя часы не такое лёгкае, але дацэнім Божую прысутнасць сярод нас, дацэнім сябе ўзаемна, бо, як казалі, гэта ёсць сямейнае свята, каб мы шанавалі адзін другога і жылі ў тым супакоі, які нам прыносіць народжаны Збаўца. Пан за вами. Хай благословить вас всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Вось служба Божая скончена. Застанемся на хвіліну адорацыі, пойдзем да шопкі, каб прыкланіць сваё калена перад нованароджаным Збаўцам. Традыцыя свят Божага нараджэння глыбока закранілася ў беларускім народзе, але гэта не павінна быць выключна знешняю праяваю, як елка, аплатах ці святочны стол. Христос з пэўнага дня прыйшоў у гісторыю чалавецтва і надаў ёй адметны сэнс ды кірунак. Езус стаўся адчувальным знакам існавання Бога. Да нас Христос прыходзіць праз ласку і міласць, праз нараджэнне ў нас нанова. Тое, што сталася з гісторыяй чалавецтва, павінна стацца з кожным з нас. Ад нараджэння Пана Езуса мінае другое тысячагоддзе, але шмат для каго яшчэ трывае ноч, трывае адвент. На жаль, шмат хто да гэтага часу не ведае, што збавенне людзей даканалася і ўжо даўно, што і для іх таксама нарадзіўся Сын Божы. Сапраўдны хрысціянін павінен мець непакой пра сваіх братоў і з вялікім пачуццём і разуменнем прасіць Пана Бога: «Прыйдзі валадарства Тваё». Віншуем усіх за святам Божага нараджэння. Наша трансляцыя была арганізавана з касцёла Святой Троіцы ў Мінску. Thank you.
Пойдем у Бетлеем и поглядим, что там здарилося. Евангелие паводле святого Луки. Для того, каб увайсці у базыліку народзін Божых у Бетлееме, трэба добра схіліць галаву у нізкіх дзвярах, якія вядуць унутр яе. І гэта вельмі сімвалічна і важна. Бо ў гэтай базыліцы, на тым месцы, дзе стаяў жолоб бетлеемскай саенькі, выбіта залатая зорка з надпісам «Hic ex Maria Virgine natus est Christus», што азначае «Тут з Марыі Панны нарадзіўся Христус». Менавіта уваходзячы ў гэтае святое месца, трэба схіліць галаву, каб пасля, нахіліўшыся ажно до падлогі, з найвялікшым шацунком пацалаваць месца, где амаль 2000 гадоў таму слово целом сталося і паселілася між нас. Туды, у Бетлеем, до стаенькі, до жолуба, кіруецца наш зрок, наш слых і нашее сэрца ва ўрочыстасць Божого нараджэння, каб наново пережить збавленную таємницю утеловленого слова. Першими гэтого Бога у чалавеку угледзелі бетлеемскія пастухі. Яны пережили адчуванне велічы Бога, калі анёлы звеставалі ім навіну аб народзінах Месіі. Дайшоўшы до Бетлеема, яны убачылі Марыю з Юзафом і дзіцятко, якое ляжало ў жолабе. І перед Богом у дзіцяці пакланіліся з пакорнаю і верняй. Гэтаксама і мудрецы з усходу пачалі свой шлях у Бетлеем ад надзвычайного знаку зоркі, што вела до народжаного абяцаного Месіі. Увайшоўшы ў дом, яны убачылі дзіцятко з Марыі, маткою яго, і, упаўшы, пакланіліся яму. І пастухі, і мудрецы, шчаслівыя і радасныя, вярнуліся до сваіх хатаў. І адны, і другія вачыма сэрца убачылі Бога у чалавеку. Следам за пастухамі і мудрецамі уже 20 стагоддзяў ідуць праз Бетлеем незлічоныя вызнавцы уцелеўлёнага слова, каб вызнаваць сваю веру ў яго, каб скарыстаць з яго распачатай у бетлеемскую ноч справы адкуплення роду людского і паяднання людзей з Богом. Паводле апошніх статыстычных дадзеных, колькасць католікаў на зямлі перавышае мільярд, што складае 17%. Гэта значыць 1/6 частку жыхароў зямлі. А улічваючы 370 мільёнаў пратэстантаў, 230 мільёнаў православных, 55 мільёнаў англіканаў і іншых прадстаўнікоў хрысціянскіх веравызнанняў, на сённяшні дзень хрысціянаў налічваецца 1 мільярд 965 мільёнаў. Гэта значыць,